На сустрэчы ў гарвыканкаме і ўрачы, настаўніцы і работніцы прадпрыемстваў. Колькі жанчын, столькі і прафесій, але галоўнае ў жыцці кожнай з іх – выхаванне дзяцей. Два сыночка и лапочка-дочка. И работаю я в школе учителем начальных классов. Это праздничный, светлый такой праздник, который мы встретим в кругу матерей, которые состоялись в жизни, в своей профессии. И мне очень приятно присутствовать на такой торжественной встрече. У меня трое детей, два мальчика-близнеца, им 12 лет, и дочка, которой 4 года. Я работаю старшим инспектором по агитации и пропаганде управления ГАИ, и моя деятельность в основном связана именно с работой с несовершеннолетними. Я обучаю детей дорожной грамоте. Сегодня я могу выйти, как говорится, для общения с мамами, уже состоявшимися мамами, в том числе с мэром нашего города, не в форменном обмундировании, а в гражданской форме одежды. Якасць адукацыі, развіццё гарадской інфраструктуры, магчымасці для ўсебаковага развіцця дзяцей. Тэмы на сустрэчы з кіраўніцтвам горада мамы абмяркоўвалі самыя розныя. Асабліва адзначылі работу мясцовых органаў улады па падтрымцы шматдзетных сем'яў. В городе Бресте проживает 4407 многодетных семей. Из них 448 семей, которые воспитывают 5 и более деток. Уже в этом году мы вручили 32 ордена матери. На таких встречах, прежде всего, конечно, хочется сказать слова благодарности нашим мамам за участие в развитии города Бреста, которые уже оставили свой след не только в нашем городе, но и в нашей стране, в нашей Республике Беларусь. У адрас матуль шмат добрых слоў і падзяк за матчыну працу і годнае выхаванне дзяцей, віншаванні, кветкі і падарункі. Ну а галоўны падарунак у жыцці мам, бясспрэчна, чакае іх дома. І гэты падарунак яны зрабілі сабе самі. Людміла Салзна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».